Кнігі без літар на камунікат.орг. Добрый день, меня зовут Виталий Воронов, и наша сегодняшняя тема гутарки – это первая премьера славутай на весь свет пьесы Сэмюэла Бекета «У чаканні гадоў», якая у Беларусі адбылася ў 1968 годзе. Здавалася б, нічога ніякага, але калі мы параўнаем з іншымі прэм'ерамі ў іншых краінах, якія былі бліжэй тагачаснай Беларусі у культурным і палітычным плане, то заўважым, што гэта па свайму маштабу неверагодная падзея, на якую варта звярнуць увагу. Нагадаю, што прэм'ера п'есы адбылася ў 1953 годзе 5 студзеня у тэатры «Вавілон» у Парыжы. У 1956 годзе, праз 3 гады, адбылася першая прэм'ера у Югаславіі. У Польшчы гэта было ў 1957 годзе, у Угоршчыне ў 1965. І вось ужо праз 3 гады гэта адбылося ў савецкай Беларусі. Гэтую рэвалюцыйнасць добра бачна, калі параўнаць з датамі прэм'ер у іншых савецкіх рэспубліках. Так, у Малдове гэта адбылося ў 1985 годзе, ва ўсходняй Нямецчыне ў 1987, ва Ўкраіне ў 1995 годзе, у Літве таксама ў 1995 і ў Расіі ажно ў 1996 годзе. Але пра ўсё па парадку. Уявім сабе, што прэм'ера, якая адбылася ў Парыжы, была ў 1953 годзе. Уявім сітуацыю культурна-палітычную, сацыяльную, якая панавала ў Савецкім Саюзе. Гэта 1953 год, 5 сакавіка памёр Сталін. І, канешне, марыць пра нейкую пастаноўку гэтай п'есы у Савецкім Саюзе таго часу было нерэальным, але у палове 1950-х гадоў прыйшла хрушчоўская адліга, якая пратрымалася да пачатку 1960-х гадоў. Была сакрэтная прамова Хрушчова на з'ездзе камуністычнай партыі. З гэтага часу дазволілі друкаваць дагэтуль па меркаванні камуністычных цэнзараў крамольныя творы, п'есы. Актыўна друкаваліся пераклады. І такім чынам у 1965 годзе у часопісе «Замежная літаратура», «Иностранная літаратура» у Маскве выйшаў першы пераклад «У чаканні гадоў» на рускую мову. Канешне, гэта быў вельмі кароткі перыяд гэтай адлігі. Адлігу ніякім чынам нельга асацыяваць з асобай самога Хрушчова, таму што Хрушчоў далёка не быў чалавекам свабодалюбівым, таксама своеасабліва ставіўся да абстрактнага мастацтва, вядомыя ягоныя выказванні. Гэта хутчэй быў такі перыяд, які павінен быў адбыцца пасля смерці Сталіна, закрыцця гулагаў і прымусовых высылак, але гэты прымус ўсё адно заставаўся ў форме, напрыклад, прымусовага лячэння і іншых форм, якія сталі больш лагоднымі, але таксама вельмі рэпрэсіўнымі. Таму гэта такі кароценькі перыяд аддухі у культурным поле, у культурнай працы. І гэты момант быў выкарыстаны маладой тэатральнай групай, якая працавала
у Мінску з 1963 года. Гэта была тэатральная студыя, якая называлася «Маладосць», «Юнасць па-расейску». Заснавальнікам гэтай тэатральнай суполкі быў Уладзімір Балабохін, які пазней трагічна загінуў у гарах у Дагестане падчас запісу фільму у 1970 годзе. І тут трэба згадаць, што загінуў трагічна, яго прыдавіў аўтобус, прыціснуў, прычым ратуючы астатніх удзельнікаў здымкаў, і, то бок, фактычна трагічна гераічная смерць. Вось. І гэтую працу працягнуў Уладзімір Матросаў. У першую чаргу мастак, афарміцель, і займаўся сцэнічным афармленнем. Вось, паспрабаваў сябе як рэжысёр. І у 1967 годзе, праз 2 гады пасля публікацыі першага перакладу, прынёс на рэпетыцыю пераклад п'есы «У чаканні Гадо» на рускай мове. Вось. І акторы, якія збольшага былі студэнтамі 4-го курсу тэатральнага мастацкага інстытуту, паспрабавалі зрабіць пастаноўку гэтай п'есы. Уладзімір Матросаў, трэба згадаць, пасля быў намеснікам дырэктара дому пісьменніка, займаўся жывапісам, вельмі творчая асоба. Адным з асноўных актораў гэтай трупы быў Валер Шушкевіч. Дарэчы, Валер Шушкевіч хіба адзін з нямногіх, які увесь час заставаўся ў гэтай п'есе на працягу ўсёй гісторыі яе існавання. Мы пра гэта яшчэ скажам. Рэпетыцыі адбываліся панядзелак, сераду і суботу. Адбываліся на працягу паўгоду. Адбываліся яны у палацы культуры чыгуначніка, які быў названы ў гонар Леніна, Ільіч. Вось там студэнты рэпетавалі. І у нейкі момант актор, які іграў Лёсіка, або у арыгінале Лакі, прывёў на рэпетыцыі музыкантаў. Гэта музыкантаў звалі Бальшакоў і Пратасеня. Бальшакоў граў на сола-гітары, Пратасеня на рытм-гітары. Хлопцы-музыканты захапляліся, як усе ў той час, групай Beatles. Вось, і вельмі цікава, што тыя танцы, рухі, якія былі імправізаваныя Валерам Шушкевічам, акторам, музыканты назіралі за гэтымі імправізацыямі і падбіралі розныя мелодыі, розныя рытмы. Такім чынам стварыліся 3 музычныя тэмы, якія сталі акампаніяментам для беларускай пастаноўкі. Гэта танец хлопца, танец Лёсіка, матыў, які не захаваўся, і танец Уладзіміра. Што трэба сказаць пра спецыфіку гэтай пастаноўкі і пра саму прэм'еру 1968 году. Што тычыцца аздаблення аб'ектаў, то аздабленне сцэны было вельмі сціплае. Гэта былі савецкія газеты расклееныя. Гэта быў слуп, як яго назваў Валер Шушкевіч, з перакладзінай, які нагадваў крыж, якую павінна было імітаваць дрэва, адзіны такі асноўны экспанат таксама у арыгінальнай п'есе, але нейкім чынам нагадваў крыж, што на той час было вельмі небяспечна.
Былі расстаўлены на сцэне былі расстаўлены нейкія коробкі, прадметы штодзённага жыцця, аздабленне было вельмі сціплым. І так прэм'ера была прызначана на 11 лістапада 1968 году. Студэнты падрыхтавалі сцэну Палаца культуры чыгуначнікаў, на якую запрасілі гледачоў. І цікава, што па дарозе ў палац чыгуначнікаў прыйшлося пралазіць пад вагонамі, таварнымі вагонамі, паколькі шлях быў застаўлены якраз цягніком. Усе гледачы на каленьках пралазілі пад гэтымі цягнікамі, што вельмі сімвалічна. Але прыйшоўшы на месца, і акторы, і гледачы былі здзіўленыя, паколькі тыя сціплыя дэкарацыі, якія былі, яны былі сарваныя. І была пакінутая інфармацыя, што паказ не адбудзецца, прэм'ера не адбудзецца, што яна забароненая. Але паколькі дырэктара гэтай установы на месцы не было, студэнты вырашылі зрабіць прэм'еру насуперак забароне, што таксама вельмі адважна, як на той час. І адна з удзельніц тэатральнай групы Алена Попова, рэжысэр і пазней вядомы рэжысэр, выйшла на сцэну і сказала, што наша пастаноўка, наша прэм'ера была забаронена, дэкарацыі знішчаныя, але сёння 5-я гадавіна нашай тэатральнай суполкі, таму мы зробім прэм'еру так ці сяк. Чым гэта скончылася? Я думаю, большасць можа здагадацца. 1968 год. Владимир Матросаў выкліканы ў КДБ на допыты. Пазней усе акторы павінны былі тлумачыцца на сходзе ў доме літаратара, пісьменніка. Сама драма, сама п'еса Сэмюэла Бекета была ацэнена як неўласцівая для гледача, для савецкага гледача, была скрытыкаваная. Канешне, студэнтам прыйшлося даваць тлумачэнні, каб застацца студэнтамі, і шмат якія іншыя наступствы гэта выклікала. Нагадаю, што ўсе былі студэнтамі тэатральна-мастацкага інстытуту. Але, што цікава, нягледзячы на пэўныя рэпрэсіі, ўсё ж такі удалося працягваць пастаноўку гэтай п'есы яшчэ на працягу многіх гадоў. То бок гэтая забарона, яна была адносна фармальнай, можна сказаць. І так, дэкан Уладзімір Маланкін, які быў вядомы тым, што тагачасны дэкан гэтага інстытуту забараняў студэнтам граць у нейкіх пабочных праектах, удзельнічаць, ён жа заахвоціў іх паказаць гэтую п'есу на закрытым паказе для студэнтаў, для іншых студэнтаў. Пазней, што цікава, ужо праз год, гэта было ў 1969 годзе, а ўжо праз год у 1970 п'есу паставілі для камісіі з Масквы. Той жа дэкан Маланкін проста хацеў такім чынам уразіць гасцей з Масквы тым, што ў Мінску адбываюцца рэчы такога маштабу. Зноў жа паказ быў закрыты, але, тым не менш, такі вельмі цікавы быў ход. Пазней былі таксама пастаноўкі 68 года у тэатры Горкага. Пасля вялікая паўза, і толькі ў 1989 годзе зноў жа у тэатры Горкага чарговая пастаноўка. Увесь час адбываліся пэўныя змены, нешта дадавалася, нешта
нешта адымалася з тых рэчаў, якія былі няўдалыя. І адзіным акторам, які праз усе гэтыя пастаноўкі прайшоў да канца, гэта быў якраз Валер Шушкевіч. Ну і нязменна рэжысэр Уладзімір Матросаў. Пазней, у 1995 годзе, гэтая тэатральная група была запрошаная ў Кіеў на фэст адной п'есы. І на гэтым фэсце беларусы побач з малдаванамі, літоўцамі, украінцамі зрабілі пастаноўку п'есы ў чаканні Гадо. Вельмі цікава, што да таго часу яшчэ не было беларускага перакладу п'есы. Увесь час п'есу ставілі на рускай мове, як у 1968 годзе. Але, напрыклад, на афішы, у мяне такая эксклюзіўная брашура таго часу, 1995 год, Сэмюэл Бекет, фестываль адной п'есы. Вось у той брашуры беларуская п'еса падпісаная па-беларуску у чаканні Гадо, аздобленая фотаздымкамі 69-го году, таму што фотаздымкі прэм'ернага паказу 1968 года не захаваліся. Па словах Валера Шушкевіча, ніякіх здымкаў тады не рабілі, зрабілі толькі агульны здымак пасля заканчэння ўжо пастаноўкі. Акторы на сцэне сфотаграфаваліся, і тыя фотаздымкі захаваліся. Але пра прэм'еру можна судзіць якраз па тых наступных паказах, якія адбываліся ў 69-м годзе, 70-м. Тады ўжо захаваліся таксама нейкія фотаматэрыялы. Што цікава, у 1996 годзе актораў запрасілі на беларускае тэлебачанне, і тады захаваўся, што вельмі важна, удалося запісаць тэлеверсію гэтага спектакля, гэтай п'есы, якая таксама в нейкім сэнсе набліжаная да таго, што было у 1968 годзе, канечне, з выкарыстаннем ужо тэхнік тэлевізійных. Некаторыя рэчы былі змененыя. Так, напрыклад, у 1968 годзе хлопец, адзін з герояў п'есы, выходзіць на сцэну ў белай кашулі, што вельмі сімвалічна. У тэлеверсіі гэта ўсё заменена, ягоная прысутнасць замененая на голас з-за кадру. Цікава таксама тое, што былі нават у 1968 годзе былі шматлікія алюзіі на палітычна-сацыяльнае жыццё таго часу, і так, магчыма, некаторыя рэчы былі нават не ўсвядомленыя. Так, напрыклад, Пахно Поца выходзіць на сцэну у ваенных ботах, у скураным плашчы, што чытаецца відавочна як алюзія на, скажем так, на чекіста, на рэпрэсіўныя органы. Таму сама пастаноўка не магла, канешне, не выклікаць спрэчак ці, скажем так, заклапочанасці ў людзей, якія адказвалі за культуру ў той час, якія, канешне, самацэнзураваліся, і не толькі самацэнзураваліся, але павінны былі звяртаць яшчэ на ўсе гэтыя установы, якія маглі проста забараніць студэнтам працягваць сваю прафесійную кар'еру, скажем так. Якія могуць быць высновы, якія мы павінны зрабіць на аснове гэтай гістарычнай падзеі, скажем, 68-го году? Гэта тое, што вялікі пласт культуры абсалютна не асэнсаваны, і пра гэтую падзею амаль ніхто не ведае. Я зацікавіўся Бекетам
на пачатку 2000-х гадоў, будучы студэнтам, пераклаў п'есу «У чаканні Гадо», якая выйшла вось у такім выданні ў выдавецтве Логвінаў. Гэта быў першы пераклад «У чаканні Гадо» на беларускую мову. Рэдагаваў кнігу Андрэй Хаданович. Па сённяшні дзень не было ніводнай спробы паставіць гэтую п'есу ні дзяржаўным тэатрам, ні незалежным тэатрам, што паказвае на тое, што падзея 68-го года, ну, гэта было нешта. Вось. І нягледзячы на тое, што кніга выйшла ў 2005 годзе, я гэтай тэмай актыўна цікавіўся, я, як аўтар перакладу, нічога не ведаў пра гэтую падзею да пэўнага часу. Ужо не згадаю, якім чынам удалося пазнаёміцца з Валерам Шушкевічам, які шмат чаго карэспандэнцыйна мне апавёў пра гэтыя пастаноўкі, пра гэтую неверагодную культурную падзею. І я сабраў ту інфармацыю, якая была у тэксце «Ірландскія матывы ў беларускім краявідзе». Гэты тэкст даследавання, артыкул выйшаў у кнізе «Ірландыя з захаду на ўсход», такое выданне, у якім былі у выдавецтве Пітер Ланг у 2015 годзе. Вось гэтае выдавецтва, гэтае выданне мела на мэце сабраць усю інфармацыю якраз пра сляды, пра ўплывы, пра ірландскія ўплывы ў літаратуры, ў культуры цэнтральна-ўсходняй Еўропы. Вось. І гісторыя пра прэм'еру 68-го года ўвайшла ў гэтае выданне як адна са значных падзей, звязаная з іменем Сэмюэла Бекета. Ніякіх грунтоўных рэцэнзій у 68-69 годзе не з'явілася, канешне, паколькі п'еса, сама пастаноўка была фармальна забароненая. Але у 89 годзе ўжо больш актыўна таксама журналісты пачалі цікавіцца гэтай гісторыі. Так, напрыклад, Васильева апублікавала ў «Вячэрнім Мінску» невялікую такую інфармацыю пра пастаноўку, пра гісторыю пастаноўкі. І вельмі такі больш цікавы разлеглы тэкст быў апублікаваны 17 сакавіка 89 года Брандабоўскай, журналісткай, дзе яна апісвае гісторыю, таксама дасягненні гэтай тэатральнай групы і самога Уладзіміра Матросава, Валера Шушкевіча. Ось, тэатральная група была ва ўсіх сэнсах непаўторнай, унікальнай. Гэта быў літаратурны тэатр, тэатр паэтычны, філасофскі. Гэта быў тэатр, які браўся за творы Шекспіра, Брэхта, Маяковскага, Дастаеўскага, Богдановича, Купалы, Танка, Гусоўскага, што ўжо сведчыць пра тое, што амбіцыі маладых актораў былі вельмі высокія. Гэтая планка, я не ведаю, ці гэтая планка была калі-небудзь узятая якой-небудзь іншай тэатральнай групай, прафесійнай тэатральнай групай у Беларусі, у прынцыпе. Таму маёй такой трошкі аўтарскай мастацкай задумай было тое, каб стварыць нейкую ўсё ж такі пераемнасць і паспрабаваць зрабіць пастаноўку п'есы «Апошняя стужка Крэпа», «Апошняя стужка Крапа», якую я пераклаў на беларускую мову з удзелам, якраз бы там моноспектакль, спектакль п'есы аднаго актора з удзелам Валеры Шушкевіча, які ўступна таксама пагаджаўся, каб паспрабаваць гэта зрабіць. Гэта было б вельмі важна і вельмі цікава ў творчым плане, ў плане асэнсавання таго пласту культуры, але таксама ў плане пераемнасці.